Еврорадио.FM. Талаковы эфір. Зменім Беларусь разам. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё. Мы ў эфіры, у жывым эфіры і ў незвычайным, а талаковым эфіры, сумесным праекце Еўрарадыё і краўдфандынгавай платформы talaka.org. Наш сённяшні госць Кірыл Стаселька. Прывітанне, Кірыл. Прывітанне. Кірыл, ты пісьменнік? Давай вызначымся найперш з гэтым як пытаннем. Адна з частак майго жыцця. То бок ты шматстаночнік. Так. А ці можна ўвогуле, вот як это вот? І ці ты, гэта таму, што ты ў Беларусі жывеш. У Беларусі музыкі працуюць на установках па вытворчасці лядоўняў, там, каб проста жыць, а ты пісьменнік па душы і... Я думаю, гэта не толькі жыццёвая патрэба і ўмова, але у мяне такі характар, мне цікава. Это нядзе і мінус, конечно, бо так распыляешься трошки, але так цікавей жыць. Цікавей. І, магчыма, нейкія сюжэты падбіраюцца з гэтага рэальнага жыцця. Кірыл аўтар дзвюх ужо кніг, так? Гэта кнігі «Дзіцячы маніфест» і «Маргіналіс». Складана, дарэчы, сказаць, як лацініне вымаўлялі гэтае слово. Таму што іх не засталося. Праверыць і запісаў вымаўлення таксама. Але ладно, паверым цябе і на трэцюю сваю кнігу, якая называецца «9 жизняў Віта Мора». 9 жыццяў Віта Мора. Кірыл распачаў краудфандынгавую кампанію на сайце, як вы можаце здагадацца, Талака. Сабраць трэба 9 000 рублёў, і, на маю думку, гэта даволі шмат для выдання кнігі. Першае абавязковае пытанне пра грошы. На што пойдуць гэтыя 9 000? Насамрэч, і на маё меркаванне гэта вельмі шмат. Раз у нас пайшла такая размова а-ля як у Дудзя. Пра грошы. Распавяду, то бок тут няма такой пазіцыі, што я вось такі круты, мне хочацца і трэба, і змагу сабраць шмат грошай. Тут не закладалася ані рэкламы, ані мне нейкіх грошай і так далей. Тут такі неабходны мінімум. Адкуль складаецца такі мінімум? Па-першае, гэта трэцяя кніга. І, от, напрыклад, папярэдняя выйшла 2 накладамі. Выбачаюся. Аматары. Это просто нехта тэлефанаваў Кірылу. Калі ласка, не тэлефануйце, яму бліжэйшая хвілінак 20. Все ж таки Кірыл у жывым эфіры не зможа з вами паразмаўляць. Вось, «Маргіналіс» выйшаў 2 накладамі па 500 асобнікаў, то бок агулам 1000. Тут такое спадзяванне ёсць, што ўсё ж такі 1000 будзе запатрабаваны, можа не вельмі хутка, але гэта зноў-такі не столькі за амбіцыі, але дзеля чытача, каб кніжка асобная, для асобнага чытача яе сабекошт быў максімальна мізерны. Я разумею, калі выдаеш 300 асобнікаў, кошт кожнага з іх вышэйшы, чым калі выдаеш адразу 1000. Гэта адзін аспект. Другі аспект, у адрозненне ад папярэдніх кніжак, якія былі каля 200 старонак, новая кніга будзе ў 2 разы больш, недзе каля 400 старонак. Адпаведна, і друкаваць такую кнігу таксама даражэй. Плюс я чалавек, які пралічваў розныя варыянты і закладае дадатковыя аспекты, напрыклад, камісія платформы Талака. Таксама гэта падатак, які сплочваецца, калі сума перавышае 5000. І вось некаторыя такія нюансы, якія з'яўляюцца тэхнічнымі хутчэй. Але нічога звыш патрэбы тут няма. То бок большая частка грошай пойдзе на выданне гэтага 400-старонкавага фаліянта у колькасці ў 1000 фактычна ўсе грошы. Слухайце, Кірыл, мне здаецца, што 1000 асобнікаў гэта даволі шмат, прынамсі для беларускай літаратуры. Тут увесь час чуеш пры наклады, што 500 это вельмі шмат, да? А тут 1000. 500 у мяне, можа, прадалося за, можа, 1,5 гады, недзе так. Натуральна, што тут няма такой, скажем, спадзявання такого, што гэта за адзін дзень неяк ўсё прадасца, але... Трэба Віктарам Марціновічам быць, да, все ж таки пакуль не. Вось, але зноў-такі гэта робіцца хутчэй для чытача, каб яму было танней, а то, што яна будзе прадавацца там не за адзін дзень, не за 2, гэта нічога, лічу. Не было магчымасці, ўсё ж таки 9 000, гэта даволі нерэальная, на мою думку, сума для кнігі. Хаця ў Беларусі ёсць шмат выпадкаў, калі і большая значна сумы збіраліся і нават на першыя кнігі. Да.
Я ось бачыў збор, мы ўжо размаўлялі перад эфірам, да, 2500 на выданне кнігі, 9000. Не было думкі неяк спрасціць, не ведаю, не цвёрдую вокладку, а мяккую, не ведаю, як бы паперу пагорш зрабіць, да, але ўсё ж такі зменшыць гэтую суму, ну, да больш такой, больш рэальнай. Ну, насамрэч... Гэта ўжо ўсё зроблена. Ўсё зроблена, так. Яна будзе ў мяккай вокладцы. Толькі ў выпадку, калі сума будзе там трошкі больш, тады як такім бонусам будзе магчымасць зрабіць цвёрдую вокладку. Вось цікава, што вы сказалі, што гэтыя грошы не ўключаюць ваш аўтарскі ганарар. Ну і у мяне адразу ўзнікае думка, так з чаго пісьменніку жыць-то, вось пакуль кніга яшчэ не напісаная, да? Я думаю, што як і ў любой сферы, калі ты пачынаеш нечым цікавіцца, займацца, нешта ствараць, як нават і ў бізнесе, калі браць больш так прагматычна, ніхто не чакае на наступны дзень прыбыткі вялікія, тым больш. Спачатку, як бывае зноў-такі з бізнесам, людзі за год часам не акупаюцца, але потым выходзяць на нейкі прыбытак. Тое самае і тут, тым больш людзям, якія займаюцца творчасцю, там могуць быць пісьменнікі, мастакі, рэжысёры і так далей. Яны спачатку ўсё ж такі з чагосьці пачынаюць, і прыбыткі гэта з аднаго боку і не самае галоўнае, хаця вельмі пажаданае, а з іншага боку, калі правільна ісці сваім шляхам, у будучым, я думаю, ўсё магчыма. Зноў-такі, калі звярнуцца, в прынцыпе, да полілітаратуры беларускай, вельмі, да і не толькі беларускай, в прынцыпе, у літаратуры вельмі цяжка жыць за кошт кніжак, гэта нават не для маладых аўтараў, і, в прынцыпе, і ў Еўропе можна паглядзець, але калі зноў-такі падысці з навуковага пункту гледжання, у Беларусі па апошніх апытаннях чытае, в прынцыпе, мастацкую літаратуру каля паловы насельніцтва. З іх беларускую літаратуру сучасную чытае, ну, можа, там, каля 10-12%, рэгулярна яшчэ менш. Пра што гэта сведчыць? Што ёсць перспектыва. З аднаго боку, можна взяць два шляхі. Ісці на той рынок, дзе ўжо ёсць чытачы беларускамоўныя, якія рэгулярна купляюць кніжкі, але тады мы застанемся з накладамі 300-500 асобнікаў. Мая пазіцыя такая, што трэба пашыраць прастору беларушчыны і спрабаваць ўсё ж такі, можа быць, гэта будзе шкодзіць асабіста аўтару, бо яго не будуць вельмі хутка раскупацца кніжкі, але для агульнай справы і для беларускай літаратуры гэта будзе карысна, калі мы будзем шукаць і выцягваць новую аўдыторыю, і тых, хто чытае замежную ці перакладную літаратуру, гэта, конечно, добра, але паспрабаваць, каб яны таксама зацікавіліся і нашай літаратурай. Слухайце, але ці не прасцей, каб дагрукацца да такой аўдыторыі, проста напісаць кніжку на рускай мове? Я думаю, што не, бо рускамоўны аўтар гэта такая фігура неадназначная. Як не толькі рускамоўны, увогуле пісьменнік, які піша не па-беларуску, это, ну, Беларусі маецца на ўвазе, да? Які, скажем так, нарадзіўся ў Беларусі ці піша ў Беларусі. Але ў Великабрытаніі пісьменнік не піша па-беларуску, але піша на іншай мове, а нават гістарычна, калі паглядзець, вельмі шмат узнікае спрэчак, ці ён беларус, калі беларус, чаму піша не па-беларуску, калі ён расеец ці паляк, окей, яны там часам таксама яго не прызнаюць, калі яго статус не вельмі высокі, бо ён нарадзіўся не там, калі высокі, то наадварот все пачынаюць змагацца, спрачацца. Як гэта адбылося? Да, таму з беларускамоўнай літаратуры, я думаю, тут все больш адназначна, як мне здаецца, больш, можа быць, прывабна, бо гэта не толькі пытанне чытання сваіх аўтараў, але таксама распаўсюду беларускай мовы і, ў прынцыпе, культуры. То бок беларускі раман напісаны па-беларуску, это больш, чым большым кніга, гэта некая, не ведаю, это амбасадар беларушчыны. З аднаго боку, гэта можа быць і прагматычна больш перспектыўна, бо такі аўтар больш ідэнтыфікуецца як... больш зразумела, скажем, ідэнтыфікуецца ў поле беларускай літаратуры з аднаго боку. Я думаю, што той сёй наадварот хоча пазбегнуць гэтай ідэнтыфікацыі. Бо, напрыклад, прыцэльваецца на расійскі рынок, які шмат большы. Ёсць як Наталія Батракова, якая пішыць па-расейску, вельмі папулярныя, вялікія наклады, але да апошняга часу яна хутчэй, ну, на расійскім рынку існавала, у Беларусі не вельмі была, можа быць, для многіх пазнавальная, так? І вось тут тады пытанне, што беларускаму аўтару, які ўсё ж такі рынак патрэбны, расійскі ці беларускі ў першую чаргу, напэўна, прасцей і больш варта ўсё ж такі працаваць на сваім рынку. І ў такім выпадку варта, каб у цябе была зразумелая нейкая
ідэнтычнасць для чытача, хто ты, адкуль, што, і таму беларуская мова гэта якраз такі маркер, які адназначна сябе як бы вось круто, да? 10 хвілінаў паразмаўлялі і яшчэ ніводнага спойлера, ніводнага нават слова пра сюжэт гэтага 400-старонкавага рамана. Я думаю, што мы аднясем вось гэтую менавіта размову на другую частку. Так, будзе перапынак, будзе працяг, яшчэ нам рана перапыняцца. Хто у вас, Кірыла, у камандзе? Давайте поговорим про основное, да, для чего мы собрались. Это все ж таки краудфандинговый проект. Команда с 2 человек. Кто это люди? Калі казаць пра кніжная частка выдавецкая, гэта і выдавец выдавецтва Галіаф, гэта і мастак Стася Сакалоўскі і так далей, да? Гэта асобная гісторыя. Вішнёў учора памёр і у вас крос, да? Так, ну можна спецыяльна на будучыню, каб прапіарыць маю кнігу, каб ужо не ведаю. Там будзе такі эпізод, дзе Вішнёў памірае. Зададзім наступную кнігу. Вот круто, да. З іншага боку ёсць частка па талацы. Увогуле, я звычайна сам займаўся прамоцыяй сваіх тэкстаў, а гэтым разам паспрабаваў далучыць зацікаўленых асобаў, які мне трошкі дапамагаюць па такіх тэхнічных аспектах. Вось, іх некалькі чалавек в той ступені ангажаваныя, скажем, у праект Талакі. Ну вось я бачу на талаце толькі 2 чалавекі, і другі з іх схаваны пад псеўданімам Вікторыя Я. Это так, Вікторыя, якая з Гародні. Дарэчы, Кірыл Стаселька, гэта не псеўданім? Не. Выдатна. Ну, я не планаваў. Мусіў запытацца. Вось. 512 рублёў сабрана зараз з 9 тысяч. Да завяршэння кампаніі застаецца 52 дні. Ну, фактычна за 8 дзён, напэўна. На 2 месяцы разлічаная кампанія. Так. За 8 дзён ахвяруюць прыкладна па 60... Ну, там недзе каля 18 тысяч чалавек, сума 512. Па 60 рублёў за дзень. Калі тэмп захаваецца, і гэта не добрая навіна, у прынцыпе, яшчэ вы збярэце 3000 рублёў. А трэба 9 тысяч. Трэба неяк штурхаць наперад. Галоўнае пачаць, бо зноў-такі можна, конечно, скласці рукі, пачаць скардзіцца, што ніхто не хоча, не купляе, не чытае. Але тут ёсць і нюансы тэхнічныя, у людзей заробкі зноў-такі. Ёсць дні, калі прыходзіць заробак, і тады ім прасцей, конечно, ахвярваць нейкую сумму, падтрымаць, чым, калі ён апошнія грошы заробка трымае на руках. Сабры, краудфандинг, гэта, як мы бачым з апошняй рэплікі, рэальна сапраўдная навука, сапраўдная такая тэхналогія са сваімі законамі. Я ніколі не задумваўся. Трэба запытацца, дарэчы, у талакоўцаў, вось як у гэтае 5-6 числа, да, ўзрастае колькасць ахвяраванняў, калі людзі звычайна атрымліваюць у Беларусі заробак. Таму вот якраз сёння моя такая задача, пакуль заробкі не прыйшлі, максімальна інфармацыйную кампанію больш-менш так якасна правесці, каб ужо калі людзі будуць мець магчымасць, каб яны маглі атрымаць. Падагрэць інтарэс. Сябры, кнігу «9 жыццяў Віта Морэ» мы абмяркоўваем у жывым эфіры Еўрарадыё з яе аўтарам Кірылам Стаселькам. Праз некалькі хвілінаў, праз выпуск навінаў і кароткую музычную паузу мы працягнем гэтую размову. Чым жа цікавая гэтая кніга? Вельмі загадкавае апісанне сюжэта, такое вельмі абстрактнае, пакінутае на сайце Талакі. Пра гэта пагаворым. Заставайцеся з намі. Праз некалькі хвілінаў працяг. Анатомия страстей, чтоб не знать нирван, без чудес и затей, чтоб ни мне и ни вам. Рисуй грубую апокалипсис сейчас, на дворе средневековье, мракобесие и джаз, мракобесие и джаз. Истуканы себя вводят в электрический экстаз, мракобесие и джаз.
поверишь, но все украдено до нас. Ты кремит рука, что есть для носка. Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю, студыі Ольга Міскевіч, каротка пра асноўныя падзеі. Сёння мінскі гарадскі суд разгледзеў апеляцыю Александра Кныровіча. Адвакат патрабаваў для бізнесмена апраўдальнага прысуду. Суд не прыслухаўся да яго аргументаў і знізіў тэрмін зняволення Кныровіча ўсяго на 1 год, 6 до 5 гадоў. Беларускага прадпрымальніка, нагадаю, абвінавацілі ў нявыплаце падаткаў, асабліва ў буйным памеры. Сёлета ён атрымаў 6 гадоў пазбаўлення волі з канфіскацыяй маёмасці і пазбаўленнем права займаць кіруючы пасады цягам 5 гадоў. Паводле указу мітрапаліта Мінскага і Заслаўскага Паўла, айца Александра Шмарко вызвалі з пасады святара без праваслужэння, нашэння ярэйскага крыжа і давання благаславення. Падстава для звальнення названы сістэматычнай публікацыю ў СМІ, якія гамбяць праваслаўную царкву і сеюць у сярцах людзей варожасць і нянавісць. Удакладняецца, што праз год будзе разглядацца пытанне пра далейшае служэнне святара. З 1 лістапада пенсію Беларусі прапаноўваецца павялічыць на 20 рублёў. Пра гэта сёння ў палаце прадстаўнікоў, адказваючы на пытанне Еўрарадыё, паведаміла міністр працы і сацыяльнай абароны Ірына Касцевіч. А я нагадаю, што нядаўна прэм'ер-міністр Беларусі Сергей Румас анансаваў рэкордны рост пенсіі сёлета. Паводле яго слоў, калі гэта прапанова будзе падтрыманая, то рост пенсіі складзе за год больш чым 20%. Пацыфістская акцыя моладзі БНФ у Мінску каля будынка Міністэрства абароны працягвалася некалькі секунд. 3 актывістаў затрымалі. Цяпер яны знаходзяцца ў цэнтральным РУС сталіцы. У жывым эфіры размаўляем з пісьменнікам Кірылам Стаселька і збіраем 9 000 рублёў. Слухайце талаковы эфір. Еўрарадыё.фм. Яшчэ раз прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Наш госць Кірыл Стаселька расказвае, чаму мы мусім ахвяраваць складчыну ўсе 9 000 рублёў на яго кнігу «9 жыццяў Віта Море» падчас краўдфандынгавай кампаніі на сайце talaka.org. Прывітанне яшчэ раз, Кірыл. Вітаю. В прынцыпе, спыніліся мы на тым, што амаль не абмеркавалі сюжэт кнігі. 400 сторонак. Я ўвогуле не веру ў тое, што нехта, акрамя Альгерда Бахарэвіча, можа ў Беларусі напісаць роман на 400 сторонок. Як ты зрушыўся, спадвігся на такі подзвіг? Слухайце, вот таксама, калі ў меня размова адбываецца са Змітром, з выдаўцом маім, ён мне спачатку казаў, трэба большую кніжку, там, давай-ка большы аб'ём. Потым, калі я сказаў яму, што напісаў столькі сторонок, ён кажа, не, лепш, конечно, можа быць менш. Большы аб'ём у кожнага свой. Так, таму, як бы, тут уже што розныя тренды і так далей, але, тут я, конечно, не абапіраюся. Ты падводзіш да таго, што проста столькі атрымалася, да? Ну, так. Жартуюсь слухачы нашы, што калі было 10 жыццяў Віта Море, відаць, збіралі бы 10 000. Насамрэч, так па 1000 на кожнае жыццё, да? Тут ёсць свае такія загадачкі. Спадзяюся, сума ад гэтага не зменшыцца, бо называецца 9 жыццяў, але ў самой кнізе толькі 7 частак. 7 частак адпавядаюць 7 жыццям. Так, у некаторай ступені распавядаць пра сюжэт... Віта Море гэта кот? Не. Трэба ввогуле, распавядаць, асабліва, можа, хто чытаў «Маргіналіс», распавядаць сюжэтнай лініі і складанай, і немагчыма, бо і «Маргіналіс», і новая кніга, яна вельмі сюжэтна насычаная, вельмі складаная, і апісаць усе нюансы, але трошкі распавяду пра канцэпцыю у адрозненне ад «Маргіналіса». Дарэчы, у «Маргіналіса» не было галоўнага героя. Гэта, патлумачу, папярэдняя і другая кніга Кірыла Стаселькі, якая выйшла, дарэчы, калі... У 2016. 2 гады таму. Не было галоўнага героя, і там увогуле было шмат персанажаў, нават паставіў рэкорд, які быў зафіксаваны.
І быў такі квест, конкурс, прапановаў чытачам здагадацца, хто можа прэтэндаваць на ролю галоўнага героя. У наступнай кнізе. Не, Хто ў гэтай можа прэтэндаваць, і хто даваў правільны адказ. Я абяцаў, што імём таго чытача, хто першым здагадаецца, назаву аднаго з персанажаў у наступнай кнізе. Адпаведна, такі чытач, праўда, адзін. Версій было шмат, але здагадаўся толькі адзін. Ось, адпаведна, ён будзе ў новай кнізе. Так вось, у адрозненне ад маргіналіса тут ёсць галоўны герой, ці, можна сказаць, вобраз, ці архетып, жыццё якога падзелена на такія 7 частак. Кожная частка, яна досыць такая аўтаномная. Акрамя таго, што яна адпавядае таму ці іншаму перыяду жыцця галоўнага героя, яна таксама адпавядае нейкая геаграфічная прастора, нейкая краіна, гістарычны перыяд, філасофская канцэпцыя, і таксама літаратурны жанр. То бок тут можа быць цікава для розных, скажем, для рознай аўдыторыі. Тут ёсць, не зусім сумесь, это такі эксперымент, можа быць, недзе такі постмадэрновы. Там ёсць частка, напрыклад, якая, такая казка, ёсць фантастыка, ёсць дэтэктыў і так далей. І спробаваць адлюстраваць розныя бакі чалавечага жыцця. Гэта таму, што было сумна працаваць у адным жанры? Не, гэта была такая канцэпцыя. То бок адразу вы прыдумалі, што будзе 7 розных частак у 7 розных жанрах. Так. Не па ходу. Так, то бок па сутнасці гісторыя, але ў яе яшчэ вялікая вось такія некалькі абалонкаў, як я казаў, і філасофскія канцэпцыі таксама розныя, то бок абсалютна розны падыход. Віта Мора, чаму так завуць галоўнага героя? Адкуль взяліся гэтыя словы? Гэта імя, яно так абыгрываецца ў самім тэксце, так ці інакш. Некаторыя, думаю, здагадаліся. Віта — гэта жыццё, Мора — гэта смерць, па лаціне, да? Так, але, бачыце, у меня такая схільнасць да латыні. Маргіналіс, Віта Мора. Зато першы дзіцячы маніфест. Арс Лонга Віта Брэвіс. Дарэчы, вось што цікава пра гэтага чытача, які здагадаўся, я напісаў уже, калі скончыў кнігу, кажу, што вось вы правільны адказ далі, як абяцаў, назову вашым імём, але, натуральна, не магу даць пачытаць, ці рызыкнеце, каб я вось на сваё, скажем, рашэнне выбраў персанажа. Так, яна згадзілася, але сказала, калі ласка, прозвішча не ўзгадвайце, так. Катэгарычна. Будзе толькі імя. Слухайце, але гэта ж была такая магчымасць атрымаць, як кажуць, свае 15 хвілінаў славы, трапіць у гісторыю. Спадзяюся, так. Але мы пакуль што... той чалавек і вы будзеце ведаць, што... Але мы не распавядаем пра правільны адказ, таму проста, які хоча пагуляцца ў такі літаратурны квест, у чытача будзе магчымасць. Усё ж, чаму Віта Мора — гэта Віта Мора? Як я сказаў, это такі, ўсё ж такі, можа какімсьці ўспрымацца як жывая асоба, нейкая сапраўдная... Нараджэнне да смерці ці... Так. То бок скончыцца ўсё. Ўсё ідзець ад нараджэння да смерці, так. В прынцыпе, да. І жыццё... Тут яшчэ зноў-такі ёсць некаторыя нюансы, бо Віта часам называюць так дзяўчат. А гэты галоўны герой, ён мужчына, хлопец. Это таксама ўсё ж такі такая недзе гульня бінальнасцяў ад жыцця да смерці, ад мужчыны да жанчыны. Ёсць такія свае... ёсць Віта Карлеоне, прынамсі. Больш распаўсюджана ў нашых, прасторах. Калі так проста назваць імём чытача якога-небудзь героя, чаму, напрыклад, Віта Мора было не назваць кім-небудзь, не ведаю, кім-небудзь. Кім-небудзь іншым, так? Так, да. Таму што тут, зноў-такі, гэта укладаецца ў канцэпцыю і ў структуру самога тэкста. Тому гэта такая скаба, якая ўсё... Зноў-такі, ёсць магчымасць, конечно, змяніць імя галоўнага героя, але губляюцца некаторыя кантэксты. Калі вы будзеце бачыць, што не атрымліваецца краудфандинг, напрыклад, не ідзе, застаецца 2 гадзіны, і хто-небудзь вам прапануе закрыць там недастаючую суму, недахоп, але каб там, не ведаю, не Віта Мора, а вот маё імя і прозвішча было у якасці, у назве кнігі. Я так зразумеў намёк, што гэта пра такую акцыю
дзе я прадаю імёны. Есть такая акция, Ну, ёсць такая акцыя на талацы вісіць, дзе я прадаю імёны персанажаў і галоўнага героя. Вельмі дорага. Вельмі дорага, да? І- То бок 9 тысяч рублёў не хопіць, да? Ну, это такі бонус. Насамрэч, это такая акцыя, нават мои знаёмыя, якія ведаюць, што я, в прынцыпе, чалавек адэкватны, адэкватна ўспрымаю рэчаіснасць, яны пісалі мне, кажуць, можа, ты памыліўся, можа, лічба трошкі іншая, але зноў-такі, ведаючы маю фантазію, они не здагадаліся, што гэта, такі жарт, такі... То бок насамрэч не прадаеце. Насамрэч, А нават... чаму? Вот слухайте, это была б такая крутая постмодернистская, можа уже нават автор-постмодернистская акция, да? Калі ласка, плати грошы і назовем твоим імём. Таму што такая акцыя Котку. можа існаваць толькі На 20-й сторонцы. у працэсе, то бок калі з'явяцца дадатковыя нейкія, скажем, асобы, якія стануць са мной камунікаваць з тэкстам, захочуць сапраўды набыць і так далей, тады это ўжо трошкі іншае. Але хто можа камунікаваць зараз з тэкстам? Тэкст, дарэчы, скончаны ўжо, так? Так скончаны, То бок так. кніга гатовая да выпуску, засталося толькі прафінансаваць яе выданне. Так. Ну, кто вось, акрамя карэктара, Ну, выдавецтва, я думаю, калі хтосьці прапануе вялікія грошы, то зможа. калі маленькі. Насамрэч, гэта такая, ведаеце, я спадзяваўся, што будзе такое, трошкі абурэнне, што як так можна персанажаў прадаваць, а тым больш, калі ідзець размоў там пра некалькі тысяч даляраў, увогуле ў соцсетках любяць так прям негатыўна па... І зноў жа каментатары пішуць, мала заплацілі, што герой памірае. Трэба было То бок я вельмі так чакаў, што будзе нейкае абурэнне такое, а насамрэч сустрэў, былі публікацыі ў соцсетках і ў СМІ, было наадварот нейкае такое здзіўленне. І ніхто не абурыўся, што чаму так дорага, нідзе не знойдзем грошы і так далей. Ну, можа, я не ведаю, можа, все зразумелі ўсё ж такі, што гэта жарт, а можа, ніхто і не збіраўся набываць. Але мне здаецца, што калі б паставілі якую-небудзь рэальную суму, дапусцім, 1000 рублёў. Магчыма, цалкам магчыма, і прадалі б. Такая опцыя ёсць для проста персанажа, але зноў-такі... Але не для галоўнага героя. Для галоўнага героя тут хутчэй працавала схема вядомага ўсім прапагандыста, што трэба назваць такую лічбу, каб у яе было так цяжка паверыць, што яна ўспрымалась бы як сапраўдная прапанова. Да, это... Ладно, не будем прыгадваць гэтага прапагандыста, але я думаю, што прафінансаваць... Мне здаецца, што не было такіх, прынамсі, у беларускай літаратуры прэцэдэнтаў. Я думаю, што... Сабраць 9 чалавек, назваць іх імёнамі 9 герояў. Там увогуле, ведаеце, вельмі шмат персанажаў, як нават больш, чым у мінулай кнізе. А таму, калі б усіх персанажаў набылі б, я б ужо, можа, і мільянерам бы быў. Але, канешне, складана. Вот, ведаеце, што было б складана? Калі дзея кнігі, напрыклад, адбываецца ў Егіпце, прынамсі, часткова, як я прачытаў апісанне, у Егіпце, канешне, Іван Іваноў з Іванова не можа з'явіцца. Хіба што, не ведаю, галоўны герой ідзе, там, не ведаю, бачыць, здесь был Іван Іванов. Толькі што. Але насамрэч, чаму такія акцыі паўстаюць, таму што мне здаецца, што трошкі у беларускай літаратуры, не ў самой літаратуры, але у самім полі трошкі бывае сумнавата. Нават я, калі б напісаў проста, збіраюцца грошы, на кніжку. Не хапае таленавітага маркетынгу, да? Да, хочацца нейкія трошкі пахуліганіць. Сапраўды хочацца нейкай гульні, каб яна была не толькі ў сюжэтах кніг, але і ў тым, што гэтым кнігам спадарожнічае, да? Так, і ўвогуле зноў-такі арыентуюся у тым ліку на моладзь, і таму, калі займаўся прасоўваннем маргіналіса, то там таксама шмат розных акцый было, можа быць, нетыповых для беларускай літаратуры, гэта і стыкер-пак для тэлеграма, які можна было запампаваць і карыстацца па матывах маргіналіса. Гэта і тая ж акцыя з Папа Джонс, калі распаўсюджваліся флаеры пра кнігу. Гэта і то... Разам з піцай? Да, была такая акцыя. Зноў-такі, хтосьці гэта недаацаніў, хтосьці наадварот сказаў, прикольна, новы ход. Как по мне, так прикольно, да. Акцыя была такая, што мае чытачы, і чытачы выдавецтва Галіафы маглі увесці промакод «Стаселькі», атрымаць піцу ў падарунак да сваёй замовы. Як можна было пра гэта даведацца, цікава? Зараз распавяду. Так. А кліенты Папа Джонса, іх вельмі шмат, і яны атрымлівалі разам са сваёй замовай такі флаер, які даваў зніжку на кнігу ў краме Галіафы.
Даведацца можна было адпаведна па двух асноўных каналах. Гэта альбо кліенцкая такая база гэтай сеткі, альбо кліенцкая база гляфу і мае чытачы. Зноў такі тая ж акцыя з галоўным персанажам. Таксама, ну, вот рознага кшталту такія, можа быць, гульні, якія не знаходзяцца ў самім тэксце, але выходзяць па-за яго. Сябры, няма у мяне больш пытанняў да Кірыла. У прынцыпе, мне здаецца, што ўсебакова мы абмеркавалі і краўдфандынгавую кампанію, і актыўнасць вакол выдання гэтых кніжак. Выпадак у нас тут сапраўды нетыповы, гульня спадарожнічае не толькі сюжэту, але і самой кампаніі. У прынцыпе, гэта правільна, таму што калі ўжо і рабіць краўдфандынг, дык трэба падтрымліваць пульс увесь час, да? Іначай пра гэтую кампанію, канешне, праз 2 месяцы забудуцца. І трошкі пераб'ю, што насамрэч так, агітую падтрымаць гэтую кнігу, гэтае выданне, таму што яшчэ ёсць шмат іншых акцый, конкурсаў і іншых спосабаў камунікацыі з чытачом тэкста, літаратуры, з чытачом, каб яны існавалі не ў іншых нейкіх розных адарваных прасторах, але ўзаемакамунікавалі ў час сённяшні, гэта нармальна, калі тэксты, мастацтва і чытач, яны цалкам камунікуюць паміж сабой. Таму, калі ласка, падтрымлівайце, будуць новыя акцыі. Кірыл, у сваю чаргу зычу вам удачы. Спасылку на краўдфандынгавую кампанію вы можаце знайсці на сайце Еўрарадыё, у тэксце, які суправаджае гэты эфір. Таксама, натуральна, кампанію па выданні кнігі «9 жыццяў Вітамора» можна знайсці на сайце talaka.org, там, дзе яна праходзіць наўпрост. Як я паглядзеў, ахвяраванні там ад 2 рублёў да бясконцасці амаль, 110 000 рублёў апошняе ахвяраванне. Вось хаця б паглядзець, на што можна патраціць 110 000 рублёў. Вось які прыз за гэта можна атрымаць, дзеля гэтага можна зайсці на гэтую старонку на Талацэ. А калі здымуць стужку па кнізе, то тады вы будзеце не толькі ў літаратуры, але ў кінематографе, у масавую культуру. Вось. Няма пытанняў і у нашых слухачоў, таму, у прынцыпе, прыйшоў час развітвацца. Дзякуй, Кірыл, што прыйшлі. Пры мікрафоне працаваў Павел Свярдлоў, Яна Самайловіч, адказная за трансляцыі ў сацыяльных сетках. Пачуемся на Еўрарадыё.